Быў, ёсць, буду, таму што заўжды, як пракляты, жыву бяздоннай трывогай, таму што сэрца маё распята за ўсе мільярды двухногіх. У вялікім тэатры оперы і балета адбыўся вечар, прысвечаны Уладзіміру Караткевічу. Клянуся зарою вясення і тым, што мяне зіма. Мерапрыемства ў лепшых традыцыях літаратурных вечароў. У камернай залі вялікага тэатра Беларусі сабраліся ўсе тыя, для каго паэтычнае слова Караткевіча, яго думкі, яго героі неад'емная частка духоўнага жыцця. Вершы і ўрыўкі прозы пісьменніка чыталі вядомыя людзі: артысты, спартсмены, музычныя выканаўцы і тэлевядучыя. Любоў Чаркашына, Ілля Сільчукоў, Александр Гарцуеў, Вольга Рыжыкава і Тэа, Алёна Дубровская па чарзе ажыўлялі радкі класіка. Наверное, для себя сейчас я его открываю по-новому, потому что я прекрасно помню школьную программу, когда я его читала, да, я больше понимала где-то там мистика, детектив. Репертуар для вечера кожны з чытальнікаў выбіраў сам, па натхненні сэрца і закліку душы. Мне хацелася знайсці, не знаю, што ли там, минутку юмора, і, потому что я обычно серьезная, сегодня мне хотелось быть, наоборот, какой-то шутливой. І заяц варыць пиво густа. А на закуску бурачок, трава, заезжая капуста, галіна сінавых пучок. Падтрымаў вечар Уладзіміра Караткевіча музей гісторыі беларускай літаратуры, супрацоўнікі якога прадставілі ў фае тэатра выставу «Быў, ёсць, буду», прысвечаную пісьменніку. Должен сказать, что удивлен искренне, потому что аудитория сегодня была, это преимущественно молодежь, молодые люди. Сегодня вот был просто полный зал, и я даже видела, что очень многие не могли попасть сюда. А пасля літаратурнага чытання гасцей вялікага тэатра чакаў спектакль «Сівая легенда» на музыку Дмітрыя Смольскага ў пастаноўцы Міхаіла Панджавідзе.